мне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Кася, крыху цішэй, я не чую гітару з твайго віску. Што? Віску? Гэта я за цябе нічога не чую, гора-музыка. Але як жа ты будзеш спяваць, калі я не буду іграць? Цудоўна ўпраўлюся, нават лепш, чым з табой. Ах, так? То я пайшоў ад цябе. Ну ідзі. Прывітанне, сябры. А, Маргоша, добрай раніцы. А дзе Лесік? Ай, пайшоў некуды. Зноў пасварыліся? За чаго на гэты раз? Ды мы песеньку хацелі выканаць, але Лесік так няўклюдна брынкаў на гітары, што я яго выгнала. Ай-яй-яй, ён, мусіць, пакрыўдзіўся. Ну і няхай сабе. Касечка, што ты такое гаворыш? Ён жа твой сябар. Я таксама пакрыўдзілася на яго. За мае спевы віскам назваў. Зразумела. Вось што, трэба паклікаць Лесіка і памірыць вас. Давай разам. Не буду. Тады я сама. Лесік, вярніся да нас. Марго, гэта ты? Прывітанне. Добрай раніцы, Лесік. Я ведаю, што ў вас з Касей спрэчка была, але перш чым ва ўсім разбірацца, прапаную разам мульцік паглядзець. Сядай побач з Касей. Не, я лепей з табой. Ну якая ласка! І я з табой сядзець не хачу. Можа, падчас мультфільма крыху супакоіцца? Ну як, спадабаўся мульцік? Спадабаўся. Вясёлы! Дык можа, вы болей адзін на аднаго не крыўдуеце? Я крыўдую. Ён мае спевы віскам абзываў. А Кася мяне з пакойчыка выгнала. Але вы абодва вінаватыя. Вось што, пакуль вы не памірыцеся, я далей праграму весці з вамі не буду. А хто будзе? Самі? Але ж мы з Лесікам не размаўляем. Значыць, будзем проста сядзець і маўчаць. А як жа гледачы? Яны ж не вінаватыя. Няўжо давядзецца мірыцца? Ну толькі дзеля нашых гледачоў. Так, толькі дзеля іх. Ну што, 3-4. Мірыся, мірыся і болей не сварыся. Ну вось, зусім іншая справа. Ура! Можна працягваць перадачу. І што ў нас па плане? Падвядзенне вынікаў конкурса. Трэба было намаляваць як мага болей прадметаў круглай формы. І нашы гледачы цудоўна з гэтым заданнем справіліся. Пачнем з тых, хто атрымае ганаровае 3-е месца нашага конкурса. Іх 4. Вось, паглядзіце, які малюнак нам даслала Іванова Ніна з горада Смаргонь Гродзенскай вобласці. Як прыгожа, Ніна! Тут і паветраны шар, і наша планета Зямля, і гадзіннік, і мяч. І ўсё сапраўды круглай формы. Малайчынка. Дарэчы, у лісце сказана, што яна ходзіць у беларускамоўны дзіцячы садок, а яе любімая выхавацельніца Эдзіта Эдуардаўна. А яшчэ у Ніны быў ранішнік, і яна вельмі хвалявалася. Спадзяемся, ўсё прайшло выдатна? А як жа? З такімі таленавітымі дзеткамі, як Ніначка і яе сябры, інакш і быць не можа. А вось малюнак Данілы Лук'яненка з горада Жлобіна. Ён намаляваў 8 круглых прадметаў. Шарик, батут, апельсин, смайлик, кавун, розетка, пательня і лупа. Даніла, цудоўна! І таксама на 3-м месцы нашага конкурса. А яшчэ гэты пачэсны п'едэстал раздзялілі Уляна і Богдан Гарбач з горада Оршы. Богдан вучыцца ў 1-м класе, а Уляна ў 5-м. Яны напісалі, што вельмі любяць глядзець «Добраранак». А мы вельмі рады такім цудоўным гледачам, як вы. Уляна намалявала ажно 12 прадметаў, у якіх ёсць круг. Малайчына Уляна! А Богдан таксама адказна аднёсся да нашага конкурсу. У яго ажно 16 прадметаў. Ого! Выдатны вынік, Богдан! А вось Валерыя Чыкан з горада Ліда. Просто неверагодная малайчына. Яна намалявала 30 круглых прадметаў. Няўжо? Так, самі глядзіце. Сапраўды, і як прыгожа ўсё намалявана. Ты малайчынка, Валерыя. Таму яна і становіцца сярэбраным фіналістам нашага конкурса. Віншуем з 2-м месцам, Валерыя! Вы пытаецеся, хто ж тады заняў 1-е месца.
Гэта наши постоянные глядачи Кирилл и Мирослав Курьяновичи з Минска. І колькі ж у іх круглых прадметаў? 46. Ого! Ось вам і ого. Тому хлопчики і перемогли. Кирилл і Мирослав, віншуем вас. И всех наших финалистов. Бо и другое, и третье место так само цудоўныя вынікі. Дякую вам за удзел у конкурсе, сябры. І чакайце ў хуткім часе прызы ад нас і часопісы «Рюкзачок». Ну а зараз глядзім мультфільм. Ой, Кася, глядзі. Ой, Марго задрамала. А як же добра ранок? І ў школу хутка збірацца. О, так солодко спить. Может, не будем будить? Няхай. Не, я прачнулася. Ой, Маргоша, ты что, сегодня не выспалась? Ага, а каб вам спаць не давала, каманда шчанюкоў, вы б таксама не выспаліся. Ой, гэта ты пра якіх шчанюкоў? У маёй сабачкі Боні нарадзіліся цэлых 6. Ого! Здорово! Яны, мабуть, такие маленькие-маленькие, миленькие-миленькие, так? Хочаце пазнаёмлю? Пытайся, яшчэ як хочам! Так, зараз. Вось глядзіце, гэта наша Боня, парода хаскі. Прыгожая! А дзе яе дзеткі? Так, вось гэта Оскар, у яго спакойны характар, і ён вельмі любіць паспаць. Як мядзведзік! Оскар нават на яго падобны! Ой, які сімпатычны, просто плюшык! А гэта таксама хлопчык Макс, і вось ён зусім іншы. Не падобны характарам на Оскара. Ні кроплі, адной хвіліны на месцы не сядзіць. Носіцца як маланка, хапае цацкі, тузае ўсіх. Ой, шустрык які! А яшчэ ён вельмі любіць усё грызці. Пагрыз нам усе ножкі стулаў. У яго проста зубкі растуць. І ўсё роўна ён няшка, хоць і пагрызу. Ой, а гэта хто? З такім прыгожым пялёткам на ілбе. Гэта Гера, дзяўчынка. Сапраўды яе ні з кім не зблытаеш за такой адметнай плямкі. А у Геры які характар? Яна, як і Макс, вельмі спрытная. Калі прачынаецца, то нікому спаць не дасць. Як я. І ўсё ж адразу відаць, што яна дзяўчынка. Правільна, Гера пяшчотная і вельмі любіць, калі яе бяруць на ручкі. Мілашка. А гэта, відаць, таксама дзяўчынка? Угадала, яе зовут Джесі, і ў яе незвычайныя вочы. Адзін блакітны, а другі карычневы. Ого! Адзін мусіць як у мамы, а другі як у таты. Угадалі. Малайчына, Джесі! Каб нікому з бацькоў крыўдна не было. З 4 маленькімі хаскі пазнаёміліся. Засталіся яшчэ двое. Ага. І абодва таксама дзяўчынкі. Вось луна. Яна нарадзілася самай першай, калі на начным небе зяла вялікая прыгожая поўня. А, таму яе і назвалі Луна. Так, яна самая сур'ёзная, заўсёды уважліва і старанна выбірае сабе цацку. Старэйшая сястрычка і павінна быць сур'ёзнай. І мусіць Луна яшчэ вельмі цікаўная. Так і ёсць. А гэта наша Гаечка. Яна нарадзілася самай апошняй і была самай маленькай. Праўда? Цяжка паверыць, бо яна нават крыху большая за ўсіх. Гэта таму, што Гаечка вельмі любіць паесці. Тады зразумела. Яна ўсіх дагнала і перагнала. Во малайчына. Ой, Марго, яны ўсе такія цудоўныя. Я б іх так і заціскала. І не толькі ты. І мусіць, як усе маленькія дзеткі, спаць нікому не даюць. Зразумела цяпер, чаму ты такая нявыспаная? Але ж хутка ў школу. І каб цябе крыху узбадзёрыць, пакажам табе вясёлы мульцік. З задавальненнем пагляджу. І мы з табой. Ну вось і ўсё на сёння. Наша вясёлая праграма падышла да завяршэння. Так, час развітвацца з гледачамі. І бегчы на заняткі. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрага вам дня! До сустрэчы зранку. У нашым